Кніга Ешуа, раздзел 13. Ешуа састарэў і быў у гадах пажылых. І сказаў яму Господ: «Ты састарэў, і ты ў гадах пажылых, і да гэтай пары ёсць найвялізнейшая зямля, што яшчэ не занятая. Гэта відавочна, уся Галілея, край філістынцаў і ўвесь Гесур. Ад Сіхора, што на ўсход ад Егіпта, аж да межаў Акарона на поўнач. Земля хананейская, што падзяляецца паміж 5 князямі філістымскімі з Газы, Азота, Аскалона, Гета і Акарона і Гівеямі на поўдні. І ўся зямля Ханаан ад Мерары Сідонскай аж да Афека і межаў Амарэяў. І зямля Гібла, і ўвесь Лібан на ўсходзе, ад Баалгада, што ля падножжа гары Гермон, аж да ўваходу ў Амат. Усе, што жывуць на гары ад Лібана аж да Мацэрэфота на захадзе, усе сідонцы. Я выганю і знішчу іх перад сынамі Ізраэля. Толькі жэрабем падзялі зямлю між сынамі Ізраэля ў спадчыну, як я загадаў табе. І цяпер падзялі гэтую зямлю ва ўладанні 9 пакаленням і палове пакалення Манасы. Пакаленне Рубена і пакаленне Гада з другою паловаю пакалення Манасы валодалі зямлёю, якую даў ім Майсей, паслугач Господа, на ўсходнім баку за ракой Ярданам. Ад Араэра, што ляжыць на беразе ручая Арнон, і горада ў сярэдзіне даліны, якую даў ім Майсей, паслугач Господа, і да ўсёй раўніны ад Медабы і да Дыбона. І ўсімі гарадамі Сыгона, цара Амарэйскага, які цараваў у Хесібоне, аж да межаў сыноў Амона, і Галаадам, і межамі з Гесурам, і Маахам, і ўсёю гарою Гермон, і ўсім Басанам аж да Сальхі. Усім царствам Ога, які цараваў у Басане, Астароце і Эдраі. Сам ён быў апошнім з Рэфаімаў, і Майсей пабіў іх і знішчыў. Але сыны Ізраіля не выгналі сыноў Гесура і Мааха, і жывуць яны сярод Ізраіля па сённяшні дзень. Толькі пакаленню Леві не дадзена ўласнасці, але ахвяры Господу, Богу Ізраіля, гэта яго спадчына, як абвясціў яму Господ. Майсей даў пакаленню сыноў Рубена уласнасць адпаведна іх родам. І была іх мяжа ад Араэра, што на беразе ручая Арнон, і ад горада ў сярэдзіне даліны таго ж ручая, і ўся раўніна аж да Медабы. Хесібон і ўсе яго гарады, што на раўніне, Дыбон і Бамот-Баал і Бет-Баал-Меон, Яса, Кадымот і Мефаат, Карыятаім і Сабама і Серет Гесахар на гары на раўніне, Бет-Пегор і схілы Пізгі і Бет-Есімот, і ўсе гарады на раўніне і ўсе царства Сыгона, цара Амарэйскага, які цараваў у Хесібоне, якога забіў Майсей, яго і кіраўнікоў мадыянскіх, Евія, Рэкема, Ісура, Ігура, і Рэбу, князёў Сыгона, жыхароў той зямлі. І варажбіта Балаама, сына Беора, забілі сыны Ізраіля мечам разам з іншымі забітымі. Мяжой зямлі сыноў Рубена была рака Ярдан. Гэта ўласнасць сыноў Рубена па іх родах, іх гарадах і навакольныя вёскі. І даў Майсей уласнасць пакаленню Гада, сынам Гада адпаведна іх родам, мяжа якой такая: Язэр і ўсе гарады Галаада, і палова зямлі сыноў Амона аж да Араэра, што насупраць Рабы, і ад Хесібона аж да Рамот-Міцпы, і Бетаніма, і ад Маханаіма аж да межаў Ладабара. Таксама ў даліне Бетаран, і Бет-Немра, і Сукот, і Сафон, астатняя частка царства Сыгона, цара Хесібона. Ярдан і мяжа аж да крайняй часткі мора Кінерет за Ярданам на ўсходнім баку. Гэта спадчына сыноў Гада па родах іх, гарады з навакольнымі вёскамі. Майсей даў спадчыну і палове пакалення сыноў Манасы, адпаведна іх родам. Манаса ад Маханаіма ўвесь Басан, усё царства Ога, цара Басана, і ўсе пасяленні Яіра, што ў Басане, 60 гарадоў. І палову Галаада, і Астарот, і Эдраі, гарады царства Ога ў Басане. Займелі сыны Махіра,
сына Манасы, палова сыноў Махіра па сваіх родах. Гэтую уласнасць падзяліў Майсей на раўнінах Мааба за Ярданам, насупраць Ерыхона на ўсходнім баку. А пакаленню Леві не даў уласнасці, бо Господ, Бог Ізраэля, ён сам яго ўласнасць, як ён яму сказаў.